поставіць у гэтую вазу кветачку. Тады наш пакойчык адразу стане такім святочным. І трошкі пераставлю яе, каб лепш было бачна і адсюль, і адтуль. Як жа я раней жыла без такой прыгажосці? Вазачка, пачакай, зараз прынясу табе кветачку. Прывітанне ўсім, прывітанне. Эй, Яночка, эй, ты где? Только что была тут, я чуў яе голос. Сябры, вы нашу Яну не бачили? Ох ты, прыгожая якая. Я раней яе ў нашым пакоі не бачыў. А можа, гэтая ваза чароўная? Ваза паважаная, ты жаданні умееш выконваць. Ой, не, скажу інакш. Ваза, у мяне есть жаданне. Вярні, калі ласка, сюды Яну. Цікава, выканаю жаданне ці не? Полічу до 10. Ой, не могу заблытаться, лепш до 5. И мое жаданне здзейсніцца. Дапамагайце мне, калі ласка. 1, 2, а пасля что? 3, 4, 5. Ваза, Яну, вяртай. Не, гэта ваза зусім не чароўная. Ліску яна не вярнула. Ой, а можа Янка ўнутр залезла? Трэба праверыць. Янка! Яночка, вылазь! Ой, як гэта? Раз і ўсё. І гэта ж трэба на маленькія кавалачкі. Што ж рабіць? Я зараз усё хуценька збяру і схаваю, каб Яна гэтага не бачыла. Зараз у вазу пастаўлю і атрымаецца поўная гармонія. Ой, а дзе ваза? Некалькі хвілін таму тут стаяла. Я ж яе сама паставіла. Нічога не разумею. Няўжо ў яе ногі былі? Не, такога не можа быць. Эй, салют усім! Прывітанне, Яночка! Ух ты, які прыгожы букетик! Нестор, прывітанне! А ты маю вазу не сустракаў? Вазу? Так, я її недзе тут бачу. А, вось яна! Калі ласка, бачиш, як я хутка знайшов? Не, зусім не гэтую я прасіла. Нясі назад. А што? Добрая ваза. Яна даўно ў нашым пакойчыку стаіць. Яна мне не падыходзіць. У мяне прыгоженькая, новенькая была. І ў адзін момант знікла. Ну, добра, тады хай гэта на старым месцы стаіць. Нестор, а куды ж моя ваза знікла? Я не ведаю. Прывітанне. Ой, добрый вечар, Бусліка. Ты чаму такі сумны? Крыльца трошки подрапаў. Крыльца? Дзе, покажи. Покажи-ка, покажи. Ух ты, нічога сабе. А дзе гэта ты так? Ой, тебе трэба зялёнкай памазаць, ды перавязаць. Не трэба зялёнкай. Ну, тады йодам. Ай, не, йода таксама не трэба, ён шчыпле. Я лепш пасяджу. Буся, ты нешта не дагаворваеш. Ну-ка, адказвай хутенька, адкуль у цябе драпіны? Ну, я просто разбитое шкло збіраў. А дзе ты яго ўзяў? Ну, ваза разбілася. Моя? Яна самая. Буслік, ти бачив, як яна розбилася? Бачу. Ці може гэта ти яе розбила? Я не разбивал. Яна сама. Я тебя шукал, Яночка. Скажи яшчэ, што ў вазе шукаў. Ой-ой, думал, что Яна чароўная, и ты там сховалася. Зазирнул, а тебя там няма. А ваза скокай на подлогу полетела. Так и было. І ти сам став аскепки збирати? Так, крыльцами. Ти що? А чому ти не взяв веник да шуфлік? Я вельми спяшаўся. А ты усе аскепачкі сабраў. Ага, толькі вось крыльцы свае подрапаў. Балюча. Яшчэ як.
Так, ведаеце, што мы зробім, Янышка? Няхай твой букетик пакуль пастаіць у гэтай вазе. Ну а нам, Буслік, давядзецца падарыць Янышкі новую прыгожую вазу. Обов'язково. Ой. Даруй мне, Яночка. Я не знарок. Дарую! Я теперь только буду хвалявацца за твои крыльца, Буслик. Без йоду і зялёнкі нам усё ж таки не абысціся. Ой. Затое цяпер Буслік будзе ведаць, што аскепкі крыльцамі збіраць нельга. И лапками, и руками так само. Правильно, Яночка. І яшчэ лепш адразу пра ўсё сумленна расказаць. И не выдумлять разные истории. Гэта так. Ну а зараз давайте разам глядзець мультфільм. Ты правда. Всё, Буслік, готово. Буслик, як ты себя отчуваешь? Ой, трошечки свербіць, але я пацярплю. Нічога, заўтра раніцай усё будзе добра. Ну а зараз хутенька чысціць зубкі і мыць твары. И после одразу ложечки. Так, Будзем глядзець самыя прыгожыя сны. добраныш, маленькі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само, Каля, мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, в очах